Евангелие паводле Яна. Езус хадзіў па Галілеі. Ён не хацеў хадзіць па Юдэі, бо юдэі намагаліся забіць яго. Набліжалася юдэйскае свята шатроў. Калі браты ягоныя прыйшлі на свята, тады і ён прыйшоў, аднак не адкрыта, а як бы патаемна. Некаторыя з жыхароў Єрузалема казалі: «Ці не той гэта, якога хочуць забіць?» І вось ён адкрыта гаворыць, і нічога не кажуць яму. Хіба старэйшыны на самой справе пераканаліся, што ён Месія? Але мы ведаем, адкуль ён. Калі ж прыйдзе Месія, то ніхто не будзе ведаць, адкуль ён. Тады Езус, навучаючы ў святыні, прамовіў галосна: «І мяне ведаеце, і ведаеце, адкуль я. І не сам ад сябе я прыйшоў, але праўдзівы той, хто паслаў мяне, якога вы не ведаеце. Я ведаю яго, бо я ад яго, і ён паслаў мяне». Тады шукалі, як схапіць яго, але ніхто не падняў на яго рукі, бо яшчэ не настала ягоная гадзіна.